Добрый день, сегодня суббота, и наши новины выходят по-белоруску. Ці будуць яны станоўчымі? Давайте поглядим спочатку традыцыйны анонс выдання. Дэкрэзіт працоўны або прыватны. Дзень дэсантніка, якія два беларускія старшыні аблвыканкамаў яго таксама адзначаюць. В уставе завода Магілёў-Ліфтмаш. Магілёў крочыць у нагу з часам. У Стоўбцах моладзь зарабіла 13 пратаколаў, імкнучыся зняць ролік у TikTok. Даўней бывала на прызбе, што ўздоўж хаты збіраліся суседзі ці вяскоўцы, якія праходзілі міма, грэліся на сонейку, дыхалі свежым паветрам і вялі размовы. У сучасці заваленкай можна назваць і лаву, на якую напярэдадні ўзбурыліся тоўсты і тонкі, пасля наведвання святыні. Канечне, уваходзіць у храм толькі даўшы загад здзейсніць страшэнную атаку на велічны Кіеў, не кажучы пра ўсе 3,5 гады жудаснай трагедыі ва ўкраіне, як мінімум святататства. Все адбывалася на самай буйной з некалькіх дзесяткаў натуральных выспе Валаамскага архіпелагу, што ў акваторыі Ладажскага возера. 1100 кіламетраў ад Менску, 1015 кіламетраў ад Масквы. Са сталіцы Беларусі нават туды туры ёсць. І не толькі паломніцкія, але і звычайныя турыстычныя. Мінімум за 240 беларускіх рублёў можна яго здзейсніць за 2 дні. Падчас пасядзелак на заваленцы часам вызнавалі пра апошнія навіны ў вёсцы і наваколіцы. Мы, у прыватнасці, даведаліся, што ў Расіі і Беларусі дэмакратыя у гонары і павазе. Не тое, што ў Еўропе і ЗША. А паводле ўзроўню карупцыі і ўвогуле захаду не параўняцца з крамлёўскімі ці менскімі надзвычай сціплымі ў гэтым сэнсе кіраўнікамі з іх ненавязлівымі яхтамі, курортамі і рэзідэнцыямі. Коррупция – это то негативное явление в обществе, которое характерно для очень многих, если вообще не для всех стран мира. Ничего здесь необычного нет. Вопрос в степени коррупции и в способности общества, в готовности и способности бороться с этим явлением. Это часть демократии. Но демократию нельзя привнести извне. Так же, как нельзя извне бороться с такими явлениями, как коррупция. Візіт Лукашэнкі быў пададзены беларускім бокам як працоўны. Крэмль апусціў статус да прыватнага, то бок альбо на адпачынак, альбо на лячэнне, што ў выпадку Лукашэнкі адно і тое ж. Мяркуючы з усяго, роля беларускага паўнамоцнага прадстаўніка заключалася ў тым, каб рэтрансліраваць пуцінскія настроі, у чарговы раз стаць адвакатам д'ябла. Свайго роду пакаяннае відэа за спробу без дазволу Масквы наладжваць сувязі з ЗША і Еўропаю. Калі там далі чарговы адлуп, прыйшлося вяртацца да Пуціна як да адзінага на сёння гаранту асабістай бяспекі для сям'і Лукашэнкі. Дарэчы, што наконт асабістай бяспекі і бяспекі сям'і. Вы бачылі, што падчас пасядзелак на Валааме да журналістаў быў прадстаўлены спецслужбіст, які стаяў быццам бы сцюард на стадыёне падчас матчу, адвернуты ад падзеяў, затое нацэлены на публіку. Дзіўна, раней іх хоць неяк хавалі. А цяпер недавер нават да спраўджаных 1000 разоў прыслужаных прапагандыстаў абудзіўся. Сёння ж Лукашенко павіншаваў суайчыннікаў з днём дэсантнікаў і сілаў спецыяльных аперацыяў узброеных сілаў. У тэкставым паведамленні кіраўнік адзначыў: упэўнены, вы ніколі не падвядзеце і будзеце адзіным з надзейных гарантаў мірнага неба Беларусі і спакойнасці ейных жыхароў. То бок, калі чытаць між радкоў, спакойнасці маёй і маёй сям'і. Дарэчы, адзін з найбліжэйшых апошнім часам да цела чыноўнікаў Лукашэнкі спадар Пархомчык таксама, аказваецца, быў дэсантнікам. Пётр, нагадаю, амаль год узначальвае берасцейскі аблвыканкам. Ён сёння вярнуўся ў маладосць, убраўся ў традыцыйную для гэтага роду войскаў цяльняшку, берет, камуфляж і прыбыў на святкаванне ў 38-ю асобную гвардзейскую дэсантна-штурмавую берасцейскую венскую чырвонасцяжную брыгаду. Чаму венскую? Справа ў тым, што гэтае падраздзяленне з'яўляецца пераемніцаю 105-й гвардзейскай стралковай дывізіі, утворанай у часы Другой сусветнай вайны, і за ўзяцце венгерскіх гарадоў Папа і Девечер 26 сакавіка 1945 года ў складзе 3-го украінскага фронту яна была не толькі ўзнагароджана ордэнам чырвонага сцягу, але і ўганаравалася найменаваннем Венская, таму што вызваленне Вугоршчыны праходзіла ў межах венскай аперацыі. У кастрычніку 1979 года дывізія была перайменавана ў 38-ю дэсантна-штурмавую брыгаду. Выступаючы сёння перад вайскоўцамі, службоўцамі, Пётр Пархомчык нагадаў таксама, што не ён адзін з цяперашніх старшыняў аблвыканкамаў праходзіў службу ў паветрана-дэсантных войсках. Конечно, от себя лично по просьбе и поручению губернатора Гомельской
области Крупко Ивана Ивановича, который служил в данной части. Сердечно и тепло хотел бы всех вас поприветствовать и, конечно, поздравить с праздником, Днем десантника и сил специальной операции. Один десантник может многое, а двое – все. Или в любое время, в любом месте, любые решения. Это не просто слова, это норма жизни людей, которые прошли службу в воздушно-десантных войсках. Крупко і сам павіншаваў дэсантнікаў, назваўшы іх рыцарамі неба. У адрозненне ад Петра Пархомчыка, Іван Крупко не шануе ўрокі Другой сусветнай вайны. З-за падтрымкі Расіі і спрыяння ейнай ваеннай дзейнасці на тэрыторыі Беларусі Крупко асароміў гонар мусімай быць справядлівай і сумленнай дэсантуры, трапіўшы пад санкцыі 27 краінаў Еўразвязу, а таксама Вялікай Брытаніі, Канады, Швейцарыі і Украіны. А назад з такой ганьбай дарогі, як вядома, не існуе. Традыцыйная забава былых дэсантнікаў, купанне ў фонтанах, афіцыйна ў Беларусі не забароненая, то бок не мае складу адміністрацыйнага правапарушэння. Аднак нельга заходзіць у ваду ў стане алкагольнага ап'янення, выкарыстоўваць ненарматыўную лексіку, парушаць грамадскі парадак. Такія дзеянні могуць быць расцэненыя як дробнае хуліганства з накладаннем штрафу. У Расіі такі штраф можа дасягаць 3-4 тысяч рублёў. Іншымі словамі, ціха цвярозам увайшоў і таксама ціха выйшаў. Калі хтосьці бачыў такі цуд, напішыце нам, калі ласка, дзе гэта было. Праз год накіруем туды сваю здымачную групу. А пакуль дэсантнікам няма чаго баяцца і быць буйнымі, кары не атрымаецца, калі іх так цэніць Лукашенко, як сваю апору на будучыню. Фраза з фільму студыі «Імя Горкага» «Чароўная лямпа Аладзіна», які выйшаў у далёкім 1966 годзе «У Багдадзе ўсё спакойна», можна з ліхвою перанесці і на сённяшні дзень, зазначыўшы, што і ў Магілёве ўсё спакойна. Прадпрыемствы працуюць на ўра, прадукцыя пастаўляецца, захад зайздросціць. Трэндавая вытворчасць, якасць сусветнага ўзроўню і найноўшыя тэхналогіі. Пра гэта заявіў у эфіры Магілёўскага абласнога тэлебачання генеральны дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Магілёўскі завод ліфтавага машынабудавання» Руслан Страхар. Уже сейчас мы очень много производим специальных двигателей, взрывозащищенных двигателей, двигателей специального назначения для нефти и газовой сферы, для медицины, для атомной станции, к слову, мы также поставляем двигатели. Ну и самое последнее трендовое направление – это тяговые электродвигатели. Это очень важное для нас направление, востребованное в мире. Мы уже создали тяговые электродвигатели для троллейбусов, для электробусов. Сейчас разработали и поставляем наши тяговые двигатели для трамваев. А ў Менску з помпаю адкрылі звычайную паліклініку. Чаму з помпаю? Адказ зразумелы. Здравоохранение в нашей социальной политике занимает приоритетное место, потому что здоровье нации – это очень важно. Это то, о чем всегда говорит президент нашей страны. И именно по поручению главы государства вот это здание, которое являлось долгие годы недостроем, по поручению президента было передано городу Минску для того, чтобы здесь открыть сегодня вот такой прекрасный, замечательный клинический центр. Прыцягнуліся сюды не толькі Качанова, але і галоўны міліцыянер Кубракоў. Хто яго ведае, можа прыйдзецца звярнуцца хутка, як ужо да старых знаёмых, пакуль абсталяванне новае і працуе. В нашем центре откроется новое уникальное подразделение, которое будет называться «Отделение дневного пребывания и обучения пациентов». Особенность нашего подразделения, что здесь будут проводиться функциональные пробы, которые очень важны в эндокринологии. Еще одна уникальная особенность нашего центра – отделение «Диабетическая стопа» оборудовано операционное. И мы первые в стране внедряем метод лечения хронических язв при синдроме диабетической стопы в амбулаторных условиях. Беларуская моладзь не цураецца вострых адчуванняў, нават калі гэта небяспечна для жыцця ці цяжка для гаманцоў уласных альбо бацьковых. Чарговыя адчайныя зумеры вырашылі зняць ролік для тиктока у цыркавым стылі. Позна вечара каля 23 гадзінаў на вуліцы Задвор'янскай у горадзе Стоўбцы 20гадовы кіроўца Фольксвагена пад бухторанымі таварышамі згадзіўся на тикток-эксперымент. На капот ускочыў адзін, іншыя махалі рукамі і здымалі, маўляў, давай, выезд на сустрэчную паласу быў небяспечны, але лёс пакуль дараваў. Міліцыя
паліцыя не здолела зразумець і прабачыць. Там убачылі гэты ролик у тиктоку, а потым пашурудзілі камеры відэаназірання і знайшлі вясёлых і бесклапотных асабіста. Клопаты ім, конечно, стварылі. Па выніку 13 адміністрацыйных протаколаў, кіроўцу 15 базовых, это 630 рублёў, і пазбаўленне правоў на 2 гады. Танцору одна базовая 42 рублі, як і аператору, астатнім зевакам, якія ехалі ў салоне, пакуль проста папярэджанне. Сёння ж прыкладна такі ж малады чалавек пазбавіўся жыцця на дарозе. У дзень 2 жніўня 19-гадовы кіроўца аўтамабілю «Сіат» рухаўся ў раёне 4-га кіламетра МКАД і дапусціў занос, сутыкнуўся з паралельным аўто і адляцеў у асвятляльны слуп. Збег абставінаў. Кіроўца памёр, крыху старэйшы 21-гадовы пасажыр з траўмамі дастаўлены ў бальніцу. Кудысьці спяшаліся. Вось такую подборку зрабілі мы для вас, наших гледачоў сёння. Добрага вам суботняга вечару і да заўтра.